Євгенія Янішиць. Галіни храм, узмежак беразовы, і твар сялянкі, жытнаві расны. Усё адным злілося перазове, на шэсці грома, ласкі і весны. Шумнула жыта там, дзе спелі кулі, зіраць у разе, ішлі на смерць сыны. Усё адным трывожна гордым гулі, на шэсці птушак, думак і віны. Чый светлы цень гукаецца ў бярозе, чыё не ўстала, з попелу сяло. Мы посидим с тобой на порозе, на крутки боль и тихое тепло. Фронтовики, баяны, односельцы, насельники облог и городов. Усё одним счастливым горьким сердцем. История, трагедия, любовь. Янка Мауэр, уривок заповедания Максимка. Было дзяцей тут чалавек 10, і ўсе яны мелі права выказвацца па ваенных пытаннях, бо ў кожнага з іх было ваеннае мінулае. Мінулае з тых часоў, калі ім было па гадку ці два. Ці захаваліся ў іх якія ўспаміны аб тых падзей. Былі ўспаміны і вельмі яркія, ды несвядомыя, паміж сабой не звязаныя. Вось гэты самы Юрка памятае, як гарэлі хаты, і зусім не ведае, што ў гэты час згарэлі яго маці, бабка, сястра і брат. А Бора памятае лес, памятае, як беглі людзі, стралялі, крычалі, а зусім не ведае, што ён быў знойдзены ў лесе каля забітай мамкі. Сеня памятае толькі, як мамка везла яго на саначках, як было весела і цікава. Нават ветэран Алёша, у якога немец страляў з рэвальвера і у якога да гэтага часу застаўся на шчацэ шрам ад раны, нават гэты сталы і разважлівы Алёша памятае толькі немцаву казку ды чорныя вусікі, а больш нічога. Тут, у дзіцячым доме, іх веды вельмі папоўніліся. Перш за ўсё яны даведаліся, што іхнія мамы, існаванне якіх адмаўляць ніхто не адважваўся, вельмі заняты сваімі рознымі справамі і ніяк не могуць наведаць сваіх дзяцей.